Напярэдадні свята ў беларускай інтэрнэт-прасторы загучала дыскусія наконт вызвалення палітвязняў. Былі прэтэнзіі адносна таго, што дэмакратычныя сілы і асабіста Святлана Ціханаўская не робяць нічога або робяць недастаткова дзеля таго, каб людзі хутчэй выходзілі на волю. Да гэтай дыскусіі далучыўся і дыпламат, былы часовы паверны Беларусі ў Швейцарыі Павел Мацукевіч. У сваім тэлеграм-канале ён напісаў артыкул пад назвай «Ратаванне тапельцаў. Справа рук самых тапельцаў». Мы запрасілі спадара Паўла ў эфір, ён напісаў нам, што ў яго не атрымаецца далучыцца. На пытанні, якія гучаць у гэтым тэксце, пагадзіўся адказваць Валерый Кавалеўскі, прадстаўнік па замежных справах у аб'яднаным пераходным кабінеце Беларусі. Добрый вечар, спадар Валерый. Добрый вечар, спадар Ігор. У артыкуле вельмі шмат тэзісаў, але я выбраў тыя, якія датычаць вашай менавіта працы кабінету і офісу Святланы Ціханаўскай, каб вы маглі не толькі сваё меркаванне выказаць, але канкрэтна пацвердзіць ці зняпраўдзіць пэўныя тэзісы Паўла Мацукевіча. Давайте першы тэзіс такі паслухаем з вами разам, а пазней я вам задам пытанне. Аб'ектыўна, кабінет па-за гульнёй пра ўвядзенне ці адмену санкцыяў, вызвалення людзей, але можа спрыяць або тармазіць адпаведныя працэсы. Пакуль тармозіць, бо ў кантактах з заходнімі лідарамі, ад якіх можа залежаць старт перагаворнага працэсу, абстаўляе яго сваімі умовамі, у прыватнасці сваім абавязковым удзелам у іх. Спадар Валерый, вось вы сапраўды тармозіце працэсы па вызваленні палітвязняў у размовах з нейкімі заходнімі палітыкамі, вось як гэта сцвярджае спадар Мацукевіч? Ну, ведаеце, калі я не памыляюся, то тут змяшаныя абсолютно дзве розныя задачы. Санкцыйны ціск і перамовы – это все ж таки розныя задачы. Санкцыі – это сапраўды важны інструмент і, трэба сказаць, вельмі папулярны інструмент на Захадзе, таму што, ну, як бы, а што яшчэ можна зрабіць, каб паўплываць на паводзіны, на дзеянні тых ці іншых аўтарытарных лідараў. То бок в этом сэнсе, конечно, мы шмат рабілі і будем шмат рабіць, але таксама і адзначаем, што самыя жорсткія санкцыі захадам уводзіліся тады, калі закраналіся наўпрост менавіта іх нацыянальныя інтарэсы. Гэта калі быў захоплены самалёт Ryanair, гэта калі быў арганізаваны міграцыйны крызіс, гэта калі пачалася вайна супраць Украіны, і Лукашенко ў гэтым узяў удзел. І калі мы кажам пра тое, каб здымаць гэтыя санкцыі ці не здымаць іх, то тут трэба думаць пра тое, а ці вырашаны тыя праблемы, праз якія былі ўведзеныя гэтыя самыя санкцыі. Калі ж казаць пра перамовы, пра вызваленне палітзняволеных, то мы ў гэтых пытаннях займалі досыць актыўную пазіцыю заўсёды і будзем яе займаць. Але трэба разумець, што вызваленне палітвязняў не з'яўляецца вырашэннем палітычнага крызісу ў Беларусі, палітычнага і гуманітарнага крызісу. Акрамя таго, што трэба вызваліць людзей з турмаў, трэба яшчэ спыніць рэпрэсіі, трэба аднавіць законнасць, трэба аднавіць канстытуцыйныя правы і свабоды ў Беларусі і ўрэшце рэшт прывесці да таго, каб у Беларусі прайшлі выбары. Просто вызваліць палітычных зняволеных на сённяшні дзень, гэта фактычна прызнацца ў паразе, пагадзіцца з тым, што Лукашенко застаецца ва ўладзе. Таму гэтае пытанне павінна разглядацца і мусіць разглядацца ў больш шырокім кантэксце. Што тычыцца працы офіса Святланы Ціханаўскай, напрыклад, у мінулым годзе, даруйце, ўжо ў пазамінулым годзе, у 21-м годзе мы рабілі вельмі шмат для таго, каб арганізаваць канферэнцыю высокага ўзроўня па вырашэнні палітычнага крызісу ў Беларусі. Яна прайшла ўрэшце рэшт у лістападзе 21-го года ў Вене, і мы туды запрашалі беларускія ўлады. Дакладней, не мы з'яўляліся наўпростымі арганізатарамі, але мы пагадзіліся з тым, што арганізатары могуць туды запрасіць і Расію, і Беларусь, менавіта афіцыйную Беларусь, дзеля таго, каб стварыць прастору для абмеркавання шляхоў вырашэння гэтага крызісу. Мы таксама заўсёды выказваліся за тое, каб краіны, якія хацелі б прыняць удзел у вырашэнні крызіса, каб яны былі медыятарамі такіх намаганняў. Тут прыводзіліся ўжо неаднаразова, называліся краіны, з якімі мы абмяркоўвалі гэтую задачу, гэта і Швейцарыя, гэта і Аўстрыя, і Фінляндыя. І магу запэўніць, што і да сённяшняга дня мы працягваем гэтыя размовы. Мы прыцягваем увагу
міжнародных партнёраў да гэтай праблемы і заклікаем іх, заахвочым да таго, каб яны займалі больш актыўную пазіцыю ў правядзенні Гаспадар перамоваў. Валерый, вы описали, что вы робите и чем займаетесь, но не прагучала конкретный отказ на пытание. Просто скажите так ці не, вы тормозите гэтыя працэсы ці не тормозите? Як вы лічыце? Просто Не, одним словом, не тормозите. Дякую вялікія, бо гэта выразна не прагучала, я хацеў, каб гэта было. Дарэчы, у гэтым артыкуле ў тэксце спадар Мацукевіч, ён як бы сам нават сам кажа, што трэба раздзяляць вызваленне палітвязняў, ён аддзяляе ад санкцыяў. Ён кажа, што для Лукашэнкі санкцыйная палітыка і вызваленне палітвязняў гэта як бы не адно і тое ж, але мы да гэтага зараз дойдзем. Вось у сваіх далейшых тэзісах ён спадар Мацукевіч дадае, што рэжым не бачыць дэмакратычную апазіцыю за адным перамоўным сталом, а палітыкі заходнія, калі кантактуюць з рэжымам Лукашэнкі, а такія кантакты здараюцца, яны не пытаюцца ў дэмакратычных сілаў ці дазволу, там можна нам размаўляць з Лукашэнкам ці не. Так было ў выпадку званка дзяржсакратара ЗША Пампея, пасля чаго вызвалілі Віталя Шклярава, ці прэзідэнта Ізраілю, які званіў таксама Лукашэнку, пасля чаго вызвалілі палітвязня з ізраільскім грамадзянствам. Ну і хіба найбольш вядомы выпадак, калі на свабоду выйшла Наталья Хэршэ, калі ў Беларусь прыехаў амбасадар новы швейцарскі, уручыў даверчыя граматы, і была вызваленая таксама адна з палітвязняў. І вось Павел Мацукевіч прыходзіць да высновы, давайте паслухаем другую ягоную выснову. Пытанне вызвалення людзей з турмаў не абавязкова звязанае з пытаннем санкцыяў. Падкрэслю, не абавязкова. Для рэжыму на гэтым этапе прызнанне можа быць важнейшым за санкцыі, таму што санкцыі ён нібыта навучыўся абыходзіць. Санкцыйнымі рэстрыкцыямі наўпрост звязаныя іншыя, больш глобальныя працэсы. Напрыклад, нармалізацыя адносінаў з Захадам і зніжэнне эканамічнай залежнасці ад Расіі, як вынік гэтай нармалізацыі. Можа, сапраўды вызваленне палітвязняў гэта такая простая справа, не трэба размаўляць пра санкцыі, не трэба здымаць з Лукашэнкі санкцыі, дастаткова нейкае сімвалічнае прызнанне яго, гэта ж нічога не каштуе. Ну, пытанне не прызнання Лукашэнка ці яго прызнання, яно насамрэч прынцыповае для беларусаў, бо менавіта беларусы першымі сказалі, што яны не прызнаюць Лукашэнку легітымным прэзідэнтам. Таму, калі тут спадар Мацкевіч выказваецца менавіта такім ключы, то яму трэба спытацца і беларусаў, ці згодны яны з тым, што Лукашенко заслугоўвае прызнання легітымнасці яго як прэзідэнта, пасля таго, што ён зрабіў, па-першае, пасля таго, як былі сфальсіфікаваныя выбары, ну і па-другое, якія злачынствы былі зробленыя пасля таго, каб ён мог захаваць сваю ўладу. Таму гэта зусім не сімвалічнае пытанне, гэта пытанне прынцыповае на сённяшні дзень для беларускага народа. Таксама у гэтым жа тэксце Мацукевіч сцвярджае, што каманда Ціханаўскай маніпулюе паняццем, называючы перамоўны працэс па вызваленні палітвязняў гандлем. Што офіс і каманда Ціханаўскай ставяць пытанне такім чынам: вы што, хочаце пачаць гандаль людзьмі? І ён сцвярджае, што гэта пэўная маніпуляцыя. Пры гэтым таксама прыводзіць такі прыклад, што Украіна нават у часе, калі вядзе вайну з Расіяй, дамаўляецца з Пуціным пра вызваленне ваеннапалонных. Ці можна было параўнаць гэтыя дзве справы, вызваленне палітвязняў і ваеннапалонных, якая розніца паміж імі? І калі розніцы няма, то чаму б не весці нейкія перамовы з Лукашэнкам, каб вызваляць гэтых людзей? Ну, сапраўды, параўнанне, мне здаецца, недарэчнае, таму што вайна, дзе ваююць два бакі, у ваенных умовах яна рэгулюецца зусім іншымі нормамі міжнароднага права, і гэта зусім іншае супрацьстаянне. На сённяшні дзень тое, што адбываецца ў Беларусі, фактычна Лукашенко набірае заложнікаў для таго, каб аказваць ціск і на грамадства, каб запугваць гэтае грамадства, каб прымушаць людзей адмаўляцца ад сваіх патрабаванняў да палітычных зменаў. Таму ўсё ж такі я б сказаў, што гэтае параўнанне вельмі недарэчнае. Калі казаць пра палітычны дыялог і калі казаць пра то, як мы можам вырашыць гэты крызіс, то я магу запэўніць, і это не ўпершыню гаворыцца не толькі мной, але і іншымі прадстаўнікамі офіса Святланы Ціханаўскай, цяпер ужо кабінета, што мы настроеныя на тое, каб вырашаць гэты крызіс у Беларусі менавіта праз дыялог. І так мы гатовыя і да кампрамісу. То, як будзе выглядаць гэты кампраміс, гэта складанае пытанне, і гэта ўжо
пытанне перамоўнага працэсу. Але калі мы кажам пра гандаль палітычнымі зняволенымі, то мы гаворым пра тое, што адбывалася ў мінулым, як выглядалі такія практыкі у папярэднія палітычныя крызісы. Гэта не першы раз, калі Лукашенко набірае палітычных зняволеных і якімі пасля карыстаецца як фішкамі для гандлю, для таго, каб здымаць пэўныя санкцыйныя захады супраць сябе ці дамагацца палітычнае прызнанне. У гэтае пытанне ёсць сур'ёзная гісторыя. Яна пацверджана дакументальна. Мы ўсе памятаем гэтыя прыклады, як выходзілі на волю палітычныя зняволеныя ў мінулыя гады. І, па-першае, тое, што яны выходзілі фактычна без удзелу грамадзянскай супольнасці ці палітычных сіл Беларусі, то бок Захад мог браць на сябе функцыю перагаворшчыка і дамагацца гэтага, але разам з тым, калі Захад ішоў на нейкія саступкі, то ішоў без уліку інтарэсаў беларускага грамадства. І што мы бачылі ў папярэднія перыяды ад гэтага, тое, што Лукашенко пасля кожнага такога крызіса, пасля кожнага абмену палітычнымі зняволенымі на санкцыі, ён станавіўся яшчэ мацнейшым. І рэжым станавіўся мацнейшым, яшчэ больш прарасійскім, яшчэ больш антыбеларускім, яшчэ больш антыдэмакратычным. Таму, калі мы гаворым пра гандаль палітычнымі зняволенымі, то мы гаворым менавіта пра тыя прыклады ў мінулым. Ну, вы фактычна адказалі на маё наступнае пытанне, таму што ў гэтым тэксце таксама гучыць гэты тэзіс, які мы ведаем. Ёсць два тэзісы. Адзін жорсткія санкцыі і ціск, другі тэзіс Лукашенко патрэбнае поле для манеўру, і калі Захад закрывае дзверы, то Лукашенко застаецца для Лукашэнкі толькі Крэмль. Павел Мацукевіч піша ў сваім артыкуле, што вось гэтыя размовы Лукашэнкі сённяшнія пра тое, што вось у нас ёсць пагроза незалежнасці, пагроза суверэнітэту, што гэта ён пасылае сігнал, маўляў, Захаду, давайте размаўляць, дайце мне неяк, дапамажыце мне не упасці канчаткова ў рукі Крамля. І тут гэтае пытанне паўстае, што лепш, Беларусь з дыктатурай Лукашэнкі, але незалежная, ці залежная Беларусь ад Расіі цалкам, але можа ўжо без дыктатара Лукашэнкі. Ну, мы бачым ужо 28 гадоў Беларусь пад дыктатарам Лукашэнкам, які ніколі не быў ні прадэмакратычным, ні празаходнім лідарам. Ён заўсёды быў аўтарытарным, заўсёды быў прамаскоўскім. І гэта прамаскоўскасць, гэта не толькі пытанне нашай эканамічнай сістэмы, мадэлі, ці нават дэмакратычнай, гэта і пытанне нашай нацыянальнай ідэнтычнасці. Гэта пытанне таго, ці захаваецца наша нацыя і наша дзяржава ўвогуле. Лукашенко заўсёды ішоў менавіта ў тым кірунку. І ніколі яго не трэба было падштурхоўваць у той кірунак дзеля таго, каб ён заключаў нейкія новыя пагадненні аб збліжэнні. На сённяшні дзень ён ужо страціў значную частку свайго суверэнітэта, і тое, што Беларусь з'яўляецца удзельніцай вайны супраць Украіны, гэта самы такі яскравы тэстамент таму, што Беларусь згубіла сваю прывязку да нацыянальных інтарэсаў. На сённяшні дзень усе рашэнні, якія прымаюцца тут, яны прымаюцца менавіта так, як гэта хоча Крэмль. Спадар Валерый, давайте паслухаем апошні вось адзін з тэзісаў Паўла Мацукевіча. Я вам задам зноў пытанне пасля яго. Стаўка на пагаршэнне сітуацыі ў Расіі, паразу ў вайне і гэтак далей, і як вынік гэтага пазбаўлення Менску расейскага падтрымання можа не спрацаваць або расцягнуцца на дзесяцігоддзе. Як не спрацавала наіўная стаўка да вайны на тое, што санкцыі супраць Беларусі зробяць падтрыманне рэжыму для Крамля залішне дарагім, і ён адмовіцца ад таксічнага актыву. Не адмовіўся і не збіраўся адмаўляцца, што было зразумела па досведзе санкцыйнага Крыму. Ну вось, я думаю, што пачулі гэта. Галоўная ідэя такая, што стаўка на тое, што вайна ва ўкраіне і перамога, імаверна, ўкраіны можа не спрацаваць. Калі казаць пра гэты тэзіс, на што сёння кабінет, на што сёння каманда Святланы Ціханаўскай робіць якраз стаўку? Якія працэсы ўнутры ці звонку Беларусі могуць прывесці да вызвалення палітвязняў і да змены сітуацыі? Ну, тут наперш я пагаджуся з тым, што сказаў спадар Мацукевіч, што санкцыі не спрацавалі, але таксама мы гаворым пра тое, што тая дапамога, якую атрымаў Лукашенко ад Пуціна, тады, калі яна яму была патрэбна, і да гэтага часу атрымлівае непараўнальна большае з тым, колькі атрымала грамадзянскай супольнасці з дэмакратычнай сілы беларускі народ
ад краін захаду у гэтым супрацьстаянні. Таму на вялікі жаль тыя захады, якія былі зроблены нашими партнёрамі ў падтрымку рэвалюцыі беларускай, яны былі абсолютна недастатковымі, яны былі вельмі павольнымі, вельмі зацягнутымі і неадэкватнымі таму, якую дапамогу атрымліваў Лукашенко ад дыктатара Пуціна, які, конечно ж, быў зацікаўлены ў тым, каб умацаваць вось гэтую залежнасць паміж Мінскам і Масквой. Калі казаць пра нашы намаганні, то, канешне, мы улічваем кантэкст вайны, якая вельмі шмат што памяняла і працягвае мяняць. Гэта і ўспрыняцце беларусаў міжнароднай супольнасцю. На сённяшні дзень вельмі шмат галасоў мы чуем пра тое, што беларусы саўдзельнікі ў гэтай агрэсіі, што беларусы не робяць дастаткова для таго, каб дапамагчы ўкраіне ці спыніць удзел Беларусі ў гэтай вайне. Мы разумеем, што ад таго, які будзе вынік у гэтым супрацьстаянні, калі і як пераможа Украіне, мы верым у тое, што будзе перамога Украіны, але у гэтага могуць быць таксама розныя формы, і гэта можа адбыцца на наступным тыдні, а гэта можа адбыцца і праз 3 гады. І мы разумеем, што гэта таксама будзе вызначаць, гэта тыя сілы, якія значна большыя за тое, што знаходзіцца ў нашым інструментарыі. І на сённяшні дзень гэта такая кропка прыцягнення ўвагі, энергіі вельмі многіх сіл у свеце, да тое, што будзе вызначаць будучае і наша рэгіёна, але таксама і глобальнай палітыкі. Таму, канешне, мы арыентуемся на тое, што будзе адбывацца там. І мы ні ў якім разе не павінны разглядаць гэта як вырашэнне для нашых праблем. Тут я пагаджуся таксама, што гэта выключна ад нас, ад беларусаў будзе залежыць, як даруйце, як будзе вырашацца крызіс у Беларусі. І найперш мы гаворым пра нашы намаганні ў самой Беларусі. Тое, як беларусы будуць змагацца з гэтым рэжымам. Вельмі складаная задача, вельмі небяспечная. Ужо вельмі шмат стратаў было панесена за гэтыя 2,5 гады. Мы хацелі б захаваць сваіх людзей для таго, каб мы разам маглі будаваць будучыню, для таго, каб людзі не з'язджалі з краіны, каб не апынуліся ў турмах. І тут непазбежна мы прыходзім да высновы пра тое, што міжнародная падтрымка крайне важная для Беларусі і для дэмакратычных сіл, і для грамадзянскай супольнасці, і для беларусаў, якія па-ранейшаму жывуць у нашай краіне, хаця б дзеля таго, каб захоўваць мабільнасць, хаця б дзеля таго, каб не дапускаць вось гэтай неправільна, несправядліва ўспрыняцця беларусаў як нібыта краіны-агрэсара, якія асэнсавана пайшлі вайной супраць блізкага для нас народа. То бок стаўка фактычна не на нейкія вонкавыя падзеі, я так правильно разумею, а на беларусаў, на іх актыўнасць. Гэта, канешне, будзе камбінацыя. Прабачце, я просто хацеў так пачуць, так, не камбінацыя. Я зразумеў, прабачце, гэта было удакладняючае просто пытанне, вельмі каротка, у нас, на жаль, скончваецца час. Дзякую вам вялікі за гэтыя адказы, дзякую за тое, што прыйшлі ў эфір, у адрозненні ад спадара Павла знайшлі для нас час. Валерый Кавалеўскі, прадстаўнік па міжнародных справах у аб'яднаным пераходным кабінеце, быў маім суразмоўцам.